Падкаст створаны пры падтрымцы сайта беларусь.фм. Рэк. Вітаем, гэта зноў Наста і Даша. Всем привет. І гэта падкаст «Хто зверху». Сёння у нас у гасцях цудоўныя людзі. Калі былым разам мы пачыналі з таго, што да запісу выстаўлялі святло, таму што ў суды быў фатографка, то цяпер мы тут круцілі круцёлкі. Ну, скажи, як это правильно называецца. Круцілі барабан, капітал-шоу «Хто зверху». І, ў прынцыпе, можам пераходзіць да прадстаўлення. Алана, Артём, калі ласка, распавядзіце пра сябе тое, што вы лічыце патрэбным. Меня зовут Алана Євремаріям, я палітычная актывістка, грамадская палітычная дзеячка, была я палізняволеная, вось, напэўна. Гэта асноўная інфармацыя пра меня, і сёння тут, таму што ребята робяць круты падкаст, і хочацца паразмаўляць пра свае стасункі, можа быць, штосьці новае нават вынайсці сярод усяго. Понял. Будзем вынаходзіць сярод усяго. Я Артём Ставер, я рэжысёр, монтажёр, саунд-інжынер, усяго патрошкі. Вось, займаюся рознымі культурніцкімі праектамі. І будзем вынаходзіць зараз, так разумею, з Аланай нешта цікавае. Ну і з вамі. Ну і ты яшчэ гукамі займаешся, як мы уже зразумелі. Ну і гукам, так. Саунд-інжынер. А музыкант? Ты сказал музыкант? О, ты ж яшчэ і музыкант. Калі все регалии буду перечислять, то, хутчэй, напрыканцы Слухай, да, падкаст але скончу. я думаю, што варта сказаць пра тое, што вось гэты цудоўны трэк «Ты хочаш ноч з чалам», гэта твой трэк. Я думаю, што яго шмат хто бачылі. Да, паважаныя слухачы, слухайце праект «Кашмар». Гэта мой новы праект. Вось так вось у нас пачынаецца падкаст. Насамрэч, да, падкаст пра стасункі, пра тое, што дагэтуль ёсць у грамадстве вось гэтыя кананічна прапісаныя правілы павядзення і у тым ліку традыцыйныя нейкія каштоўнасці, якія вось нават нядаўна, там, пару тыдняў назад у Жэневе слухалі мы дзяржаўную дэлегацыю, якая казала пра багатыя традыцыі і крепкая сям'я, это мужчына, женщина і дзеці, то бок без дзяцей уже как бы ой. Вось, і яно працягваецца, але па факту на справе ўсё інакш. І мы даўно гэта заўважаем, і вось мы для гэтага і стварылі падкаст, каб паказваць, што а як яно насамрэч, і як яно па-рознаму можа быць, і хто насамрэч зверху, вось, у розных сэнсах. І ці трэба гэта, да. Пообсуждать отношения. Ну так, гэта цікава. Папліткарыць. Да, папліткарыць. Ну вось, таму з чаго можам пачаць? Я памятаю версію, прынамсі, Артёма, вашага знаёмства, але распавядзіце, як вашы стасункі пачаліся, там, не ведаю, чаму, як вы выбралі аднаго і гэтак далей. А чаму? Я насамрэч лічу, што это гісторыя пра цэлеўстрэмлёнасць. Чью? Маю. Ну давай. Кожны тут лічыць по-рознаму. Версии разыходзяцца. Карацей, Алана меня игнорировала. Всю свою жизнь, получается. Конечно. Алана, она все жыццё толькі ігнаравала его. Ну, але вы пазнаёміліся ўжо ў эміграцыі. Так, мы пазнаёміліся ў Варшаве. Насамрэч, Алана приехала ў Варшаву і впісвалася ў майго сябра. Вось, я аб гэтым даведаўся і вырашыў, што нам трэба схадзіць на каву. І я падпісаўся ў інстаграме на Алану і пачаў ёй пісаць, яна пачала ігнараваць. І... Ну ладно, не все так дрэнна было. Было не так. Па-першае, я была ў Вільнюсе, і Арсём падпісаўся на мяне, калі я яшчэ жыла ў Вільнюсе за пару месяцаў да Варшавы. І калі я переехала ўжо ў Варшаву, мы выпадкова... Ну, я мне штосьці пісала ў адказ на сторіс, я, может быть, яму штосьці адказала таксама. Ганёчкі ставила, ведаеце? Ну, такое, типа, як бы, ведаеце, нейкі мужик піша, но у меня нема часу на все гэта, я переезжаю, у меня тут глобальные выборы ў жыцці, Вільнюс ці Варшава, як мы все ведаем, да? Чым занимацца далей? Я толькі эвакуявалася з Беларусі пасля зняволення і знаходжання ў Беларусі і пасля затрымання КДБ. І у меня, кажется, абсолютно іншыя, как бы, былі, не ведаю, жаданні, чаканні, патрэбы. І тут мне піша Артём, і як бы я пачынаю его, ну так, мякка ігнараваць, перыядычна там штосьці трошачкі адказваць, і ну, крыцей, рыхтуюся переезжаць у Варшаву, переезжаю, мы сустракаемся на выставе фотографкі Аліны Мазавец, так. І вось тады мяне якраз такі перадаваў сябр
Артема ключи в кватэру, там, дзе я буду впісвацца жыць часткова. І вось ён мне аддаў, і Артём стаяў, по-моему, тады ещё пасля пахмелля. Ну, типа такой абсолютно не бум-бум, но я по его твару зразумела, что это ён, по его реакции. Я говорю, вы Артём? Он такой, да. Я такая, приемно познайомиться. Ну, все, и мы разышліся. А далей уже пачаўся періяд такой сватовства Розы Сібітавай ад нашага сябру, якого я шла ад Уладзя, і спробы мою увагу сканцэнтраваць на Артёме. Что мы идем в бар с Артёмом. Вот гляди, классные фотки с пленки, там Артём. Ну, крутей. Да бок, яна працуе. А почему ты решил написать Алане? Ну, в смысле, ты уже понял, что симпатично. Слухай, я памятаю, что Алана приехала. Ну, па-перше, про існаванне Аланы я вельмі давно ведаю, бо, ну, Дык вось і пытанне, калі яна тебе спадабалася? Слухай, а калі яна ўжо выйшла, і... А то бок пакуль да гэтага не. І калі, слухай, да, будзем шчырымі, тыпу, до гэтага, пакуль вот я не паглядзеў это інтэрв'ю, которое у тебя было ў Вільнюсе, часцей за ўсё, тыпу, Алана для мяне была, насамрэч, тыпу, просто навінай какой-то в ленце. Ось. Не, я разумею тым плане, што да, я таксама шмат пра каго ведаю, як, на жаль, як пра навіны, таму што мне не знаёмы людзі, то бок ёсць палітычныя зняволеныя, якіх я ведаю асабіста, і для мяне гэта ўжо асабістая гісторыя, але калі я чалавека не ведаю, то мне таксама, напрыклад, пра цябе быў такі, ну, некае меркаванне проста як пра вобраз чалавека, але асабіста я не была знаёма. Ці магу сказаць, што ты ж дагэтуль жыў ва ўкраіне, і ты патрапіў якраз такі вось на пачатак паўнамаштабнай. То бок не тое, каб усё вакол спрыяе, да, для кахання, але я памятаю, як мы сустрэліся, і ты расказаў пра вашыя стасункі менавіта з пункту гледжання, што твае сяброўкі глядзелі інтэрв'ю, і ты паглядзеў інтэрв'ю, і сяброўкі да мяне напісалі, типа, Артём, па-любому, да, дзяўчына для цябе. Так было. І ты такі, і я вырашыў, што я запрашу на каву. І як бы пра вось гэтае там дабівацца, і што Алана ігнаравала, я не ведала. Вось, і я подумала, ну, слухай, дабівацца там прям такога не было, прям вось. Тыпу, я просто пісала, она адказвала праз раз. Ну, я магу зразумець, таму што Даша мне прыгадвае дагэтуль гісторыю, калі яна мне там на нейкую мою сторыс разгорнута, я запісала нейкі сторыс пра нейкія кнігі цікавыя, і Даша мне такой разгорнутый некий меркаванне. У тебя был вопрос в сторис, и я такая, ну, типа, а чё не ответить на вопрос в сторис? Да, ну, просто Даша напісала вельмі шмат, і гэта класна, але калі ты не камунікуеш з чалавекам, і калі ў цябе няма як бы разумення, а як камунікаваць, тое, што табе пішуць вельмі шмат, яно часам такое, типа, а што з гэтым рабіць? Я напісала, дзякуй за меркаванне, а вось потым Даша мне прыпомніла, што я тут, значит, пішу таке вялікае паведамленне, спасибо. Ну, если ты пишешь сторис, типа, а посоветуйте что-то это, то как бы, мне кажется, это подразумевает наличие ну, яна публічная асоба, яна тебе адказала сур'ёзна. Я хочу сказаць, што хутчэй гэта пра тое, што так, пакуль гэта камунікацыя ў сетках сацыяльных, то бок я разумею, што ты магла проста, ну, нейкі Артём там нешта піша. Но там была свая прычына, і гэта было не тое, што я... Ну, да, па-першае, Артёма не ведаю, па-другое, вось зараз выйшаў артыкул на «Зеркале» сёння, і там, дзе распавядаю вообще пра сексуальны досвед, пра досвед з целам, пра вот як гэта адбывалася на, ну, пасля калоніі, да, на мне, і пра все вот такія падрабязнасці менавіта ўспрыняцця прыгажосці, знешнасці і самаадчуванне ўнутранае. І вось у той момант как бы агулам мужчыны ўспрымаліся як штосьці небяспечнае, да, і давяряць як бы, ну, складана было. І в Беларусі, калі я была пасля зняволення адразу, і пасля, ну, і адразу думкі, да, што можа быць, там чалавек працуе на еще на нейкія службы, да, інфарматарам ці яшчэ кімсьці, і просто падбівае клінію, таму што, ну, штосьці яму трэба, да, інфармацыя нейкая. Но асноўная прычына была тым, што у меня было как бы, ну, я не могу сказаць, нават закаханасць, гэта громко сказана, сімпатыя да чалавека, якая цягнулася з Беларусі, і потым чалавек переехал в Варшаву, ну і вот праз некалькі час переехала я, і как бы, ну, і вот это была незакрытая гісторыя з непастаўленай кропкай, і як толькі я поставила кропку, як бы па сутнасці, ну, типу, я разобралась, што мне гэта не трэба, і ну, вось я смогла адкрыцца да нового досведа і даць Артёму шанец. Но вельмі паспрыяла то, што я выпадкова ад таго сябра нашага агульнага переехала на наш раён. А я просто сяжу дома і бачу сторіс, Алана фоткает мой дом. Просто вось. Ну, раптам в Варшаве, яна
Кажа, я переехала і пазнаю зараз, ну, і там вось новы раён і фотку майго дома. Я Не, такой, ну ба, гэта лёс. здрасце. Так. Я переехала до сяброўкі, я самы прикол, что я сходила от нашего сябра, уладзя с валізай, і я как бы сяброўкі написала, что можно я до тебя перееду, потому что я уже тут затрымалася, а у меня уже была как бы пригледженная кватэра, но еще не до конца как бы было подписано все, и я просила ей там тыдзень плюс побыть. И она такая, да, конечно. И я нават не запыталась ее адрес, ни район, я же не разбираюсь в Варшаве. И я просто как бы вышла с гэтай валізай, з гэтага дома, выкликала такси, забила, думаю, о, господи, типа на іншы берег ехать, да. Я была на тым березе, да, на левом. Я такая, ну, окей, да. И поехала, и вот приехала в классный район, які я вельмі люблю. І аказалася, вот калі гуляла по району, да, каля дома сяброўкі, Артём жыў в одной хвіліне. Ну і там кава ўжо і здарылася. Ну так, я уже вырашыла, что как бы, ну, нельга так, ведаеш, чалавека Нельга прыкідваць. так не звяртаць увагу на знакі лёсу. Да, знаки лёсу, да, можно поверить все, что хочешь, да. Ну и плюс, я же говорю, поставлена была кропка, я зразумела, что, ну, а чему мне? Нават калі ён, ну, как бы, калі гэта просто сустрэча з цікавым чалавекам, а я паглядзела Інстаграм, і Артём мне спадабаўся, да, па нейкіх думках, па тому, што ён музыкант, мастак і так далей, я такая, ну, Звычайна, сходзім. гэта ж мінус, не? А у меня как бы и ты не першы музыкант, мастак, тому... Ну, нормально, ты па гэтых, ведаеш, окей. Я люблю складаныя сітуацыі. Вы слухаеце падкаст «Хто зверху». Тым не менш, слухайце, што мы хацелі спытаць, ну вось чаму я таксама ўспомніла тым ліку Украіну, і Алана, ты ўжо сама сказала пра то, што палітычна зняволеная былым. Як вы ў гэтым? Тому што мне здаецца, што гэта вельмі карысна будзе паслухаць шмат каму, бо шмат хто зараз у стасунках, маючы нейкі траўматычны вопыт не толькі стасункаў былых, але і падзей. Ну, зразумела, што каханне ўсё пераможа, але тым не менш, я думаю, што каханню часам трэба таксама дапамагаць. Як вы ў гэтым? Конечно, мне здаецца, што каханне все пераможа, гэта вельмі прыгожыя і высокія словы, но калі у тебя есть досыць траўматычны досвед, а калі у абодвух есть досыць траўматычны досвед, да, і ён не толькі звязаны з апошнімі гадамі, там ідзе неяк праз усё жыццё, то, ну, просто вытрымаць на нейкай закаханасці можна нейкі час, першыя пару месяцаў, а потым как бы пачынаюцца рэальныя real politics, так сказаць, да, рэальныя справы. І я думаю, што мне дапамагла тэрапія моцна. Гэта тое, што я была в тэрапіі ў Беларусі, потым у меня быў перапынак, а потым я как бы в эміграцыі зноў пайшла на тэрапію. Но калі мы пачыналі стасункі, я не была ў тэрапіі. І я думаю, што мне дапамагло просто тое, што Артём ещё вельмі адкрыты чалавек. Мне здалося, што яму можна давяряць, і ён агулам быў досыць беражлівым. І гэта было важна на пачатку стасунку, што я яму распавяла, как бы, ну, што мне цяжка, да, якія ёсць моманты. Я разумела, што з ім я магла паказаць слабасць, таму што для мяне вось таксама складана, ведаеш, типа, моцная пазіцыя, мы все вывезем, але как бы... Разумею, вельмі. Все как бы потым наладзіцца, но оно как бы не наладжваецца, і з Артёмом я зразумела, што я магу распавесці ім пра свае слабасці, і вось так неяк паступова, дзякуючы таму, што ён прыслухоўваўся да мяне і быў такім чуллівым, у меня атрымалася. Ну і што мы пастаянна размаўлялі. Ну, типу, мы садзіліся і размаўлялі, да, типа, што нам не падабаецца, што нас хвалюе. Ну, зараз менш, ну, типу... Ну, зараз уже 1,5 года. Это правда, это правда. Так, ну, мы просто как бы все нюансы абмяркоўвалі, да, і Артём, што для мяне было паказчыкам, я переезжала праз тыдзень, по-моему, пасля таго, як... Зараз я тебе дам сказаць, праз тыдзень пасля таго, як мы пазнаёміліся. Не, як мы сталі сустракацца. Я переезжала уже в ту новую кватэру, якую зняла. І Артём, вот в той момент ніхто не прапанаваў, хаця шмат хто ведаў, што я переезжаю, і што я в такім, ну, досыць разгубленым стане. А Артём адразу сказал, я тебе все дапамагу, все, типа, давай, говори дату, час. І мне таксама гэта подкупіла на самом пачатку стасункаў, вот, што нават, ну, я нават, по-моему, не прасіла, а Артём, по-моему, сам проявил инициативу, и это было прям вельми мило. Я заметила, что многие отношения при там эмиграции или в сложных ситуациях, они или укрепляются, или расстаются, а потом после того, как они укрепляются, и система бытовой жизни уже наладилась, и мы в этих условиях уже адаптировались и выходим сейчас на уровень не выживания, а жизни, то тогда все начинает рушиться у многих. Типа, а как мы теперь в радости будем жить? Вот, типа, мы жили все это время в горе и в
в перерывах на радость, а сейчас в основном радость, и как теперь? Вот, и я хотела спросить, мне кажется, что время, как бы это ни звучало, но оно лечит, а еще если терапия, то это как бы улучшает качество жизни. Ну, это просто... А как у вас? У нас просто сложно было, у нас кризис был. Ну, по сутнасці, да, выжывалі в бегах, да, конечно, у нас был такой романтычны перыяд, але адначасова гэта быў пра, напэўна, таксама пра какой-то бег еще, ну, докладно я не усталявалась, Артёму, может быть, было комфортно, я не памятаю, но я еще была в таком хаотычным стане. Ну, я працавала паралельна ўжо, і гэта все прывяло да таго, што вось быў крызіс, калі, як ты сказала, калі уже плюс-мінус все наладзілась, калі уже былі грошы, была кватэра, было нейкія медыкаменты, крацей. Была база, і далей мне трэба было как бы, ну, займацца чымсьці іншым, да, і пачалось вот на гэтай бяспечнай глебе вылезаць все, ну, тыпу, і перажыванні за бацькоў, і нейкія перажыванні проста турэмныя, і я еще пачала працаваць з палізняволенымі, і гэта дадатковая рэтраўматызацыя, і вось у той момант я пайшла зноў у тэрапію, і я думаю, што, ну, як праяўляўся крызіс, мне здаецца, што мы, может быть, часцей сталі ну, я докладно памятаю, что я стала часцей крыўдзіцца на Артёма, дзесьці без какой-то глебы психовать, стала часцей быть раздражнённой, но у нас как бы такого прям перепалки, ведаеце, там крики, посуд летіць, там не ведаю, что мы там спрачаемся, і ніхто не можа спыніцца, не ведаю, что ты смеешься, такого ніколі не было. Я смеюся, тому што мы калі ехалі сюды, я кажу, ну што будзем распавядаць? Вось, Алана така кажа, а я вось не ведаю, у нас такія скучныя стасункі. Вось, а што значыць? Ну, в сэнсе качелей 0. Ну, типу, мы сварились, самое вялікае, там, не ведаю, может, дзень-два, максимум, там, обиды какие-то были. Ну, было, напэўна, 2 разы так. Но. А ты не адрефіксавала таксама, что было в кризисе, был у нас кризис, и что было? Я бы сказал, что прям я какой-то крызы прям жорстка я не заўважаю. Вось, і не заўважыў. І магу сказаць, што, ну, калі і быў які-то вплыў яе, ён быў вельмі плаўны. І, ну, в які-то момант мы сапраўды сталі больш абараняць свае асабістыя межы, хутчэй, чым прям сварыцца на якой-то там пустой глебе, это хутчэй пра абарону межаў было. Я таксама гэта рабіў, і гэта пачалося больш, калі мы з'ехаліся. Я вас хотела спытаць, я не згодная тут. Вот якраз было раней? Якраз такі, калі быў крызіс, у тым ліку я зараз то узгадаў, і гэта праяўляўся тым, што мы раней першыя месяцы жылі вельмі часта ў мяне в кватэры, таму што мы толькі пачалі спаткацца. А праз вот эти пару месяцаў, калі я уже псіхалагічна зразумела бяспеку, і мяне пачалі вылезаць траўмы, я прям пачала бесіцца, што мы так шмат часу праводзім разам і в адной прасторы, і вельмі маленькай кватэры 30 метраў, і я прям прасіла у Артёма, каб мы вот размеркавалі, колькі мы будзем разам у адной кватэры праводзіць часу. А я не памятаю нават такого. І пасля гэтага вырашылі з'ехацца? Не, з'ехались мы праз год, но у той момант у нас былі кватэры, якія знаходзілись у 7 хвілінах адна ад адной, і як бы нам было лёгка хадзіць адзін да аднаго. Но мы вот часта жылі ў кагосьці аднаго, і вось тады я жорстка сказала, што нет, мне патрэбна асабістая прастора, давай ты будзеш у себя там больш бываць, я буду ў сябе. І ще было моманты, што мы... Я памятаю, што у меня прыкладна такі ж запрос быў. Это то, пра што ты сказаў, пра абарону сваіх межаў. Так. І што в гэтай дэпрэсіі, што было вельмі складана. Я шмат працавала і адначасова дэпрэсавала, і Артёма быў запад на тое, што ў нас мала часу для стасункаў, для какой-то романтыкі, для адзін аднаго. І ще быў запад, па-моему, што тебе вельмі складана тое выносіць, што типа часта я сумная, часта я переживаю. Карацей, сэнс такі, што, ну, у меня вельмі, як не ведаю распавесці, типу моцная эмпатыя, і як толькі там камусьці каля мяне сумна, напрыклад, ці весела моцна, я гэта максімальна хутка пераймаю на сябе. Вось, і тут атрымоўваецца такая гісторыя, што я жыву з чалавекам, у якога ўвесь час, які ўвесь час дрэнна сябе адчувае, і гэта, ну, на мяне таксама перакідваецца, і я таксама дрэнна сябе адчуваю.
і гэта было праблемай які-то момант. Ну вот размаўлялі, шмат дамаўляліся. Я вельмі прасіла Артёма даць мне час таксама, што я пайду в тэрапію, калі будзе патрэбна медыкаментозная тэрапія таксама, што я буду старацца таксама працаваць самастойна над сабой, і прасіла яго даць мне час і не ціснуць, падтрымліваць, быць уважлівым, нават там хвалить меня там, да, а не тыкать там, типа, не сковать. Ну, мне лично очень отзывается. Вот, сложно говорить кризис. Ну, это нас-то просто не любят, когда я говорю, что мы ссоримся, потому что нас считают, что мы не ссоримся, это типа мини-конфликты. Но я считаю, что мы ссоримся. Вот. И поэтому тут кризис — это скорее не про то, что сейчас мы расстанемся, а там, про изменение отношений, там, переход на какие-то уровни, после которых... или нас в отношениях. Вот, и я хотела... Ну, поэтому мне очень отзывается то, что вы говорите. А как вы перешагнули этот этап? Слухай, я думаю, што просто, дамоўленасці. І перш за ўсё гэта... калі наступае гэты перыяд, трэба, на мой погляд, пачынаць, вучыцца жыць з другім чалавекам. Вось, інакш не атрымаецца. Вось, разумець, дзе штосьці ў любым выпадку будзе, што табе не падабаецца, што партнёру не падабаецца. Гэта трэба ўлічваць і як-то, не ведаю, браць у лік розныя рэчы, там, я не ведаю, якія-то проста асабістасці, не асабістасці, а асаблівасці жыцця. Проста там, не ведаю, шкарпэтку вот тут палажыў, напрыклад. Гэта таксама бывае, меня раздражняе бывае. Ось. Что, Алана некуда не туды шкарпетку ходила? Шкарпетки больная тема, да. Прикол, да, потому что стереотипично это проблема наоборот. Это у стереотипах мужчины шкарпетки не туды кладут. У Артёма со шкарпетками, да, у него триггер. Ну, прикольно. Это получается, что я просто знаю, что некоторые люди боятся переходить на этот, потому что тут мы говорим про ценность тогда второго человека для нас, про то, что мы готовы меняться и так далее. Ну, что трэба постоянно падладкоўвацца, гэта асноўнае, што меня триггерило, что... Ну, и Артёма триггерило, было бачно, что ты не можешь жить только так, как тебе комфортно. Ну, типу, постоянно вот эта твоя зона комфорта, она вот так, вот то сужается, то расширяется, скорее, что ты как-то, ты не разумеешь, а так можно, а нельга. Но мне допомагало назирание. Так само я назирала з Артёмом, что для его важно, я слухала его и разумела, что коли Артём хочет поиграть в гульню компьютерную, ему гэта трэба, да, типа, мне трэба его не чапаць, да, там, не ведаю, что он записывае музыку, коли он записывае музыку, нікого побач не павінна быць. То бок, я гэта на падкорцы фіксавала, да, што чалавеку таксама патрэбна прастора, і мне трэба аднасіцца да яе з павагай і старацца. Так, Алена, мне здаецца, што ты самае важнае сказала трошку раней, калі ты сказала пра тое, што ты адчула, што табе трэба час, і ты прям сама вось агучыла. І я ўвогуле, слухаючы вас, зараз разумею, што гэта супрацьлегласць тым стасункам, які якраз такі традыцыйна, мне здаецца, піярацца паўсюль, у тым ліку літаратуры ў кіно, а насамрэч гэта сузалежнасць. Піарыцца сузалежнасць, і насамрэч самыя такія рамантычныя пары, якія там вядомыя, да, гэта гісторыя сузалежнасці з тым жа, не ведаю, Йоко Оно і, боже, Джон Леннон. Забыла, як зовут Джона Леннона, капец. Я про тое, што да, што вось Даша кажа, чаму я хацела адрэагаваць яшчэ, чаму яна кажа, што я кажу, што мы не ссоримся, а яна кажа, што мы ссоримся, тому што у маім разуменні, з маім вопытам ранейшым, ссориться гэта было вот так, да, там, не знаю, это ігнор на 2 дня, і ты просто не разумееш, ты існуеш ці не, калі цябе ігнораць. Ну, в сэнсе, ты ў гэтай сітуацыі ўвогуле ёсць ці не. Альбо гэта, крыкаў не было, але гэта агрэсія. Таму для мяне тое, як у нас з Дашай адбываецца, я не магла назваць ссоры. Я згодна, безумоўна, это сваркі, так, але вельмі шмат кажуць пра... Я часта пра гэта зараз гавару, мяне вельмі парадавала, што пачала з'яўляцца такі хэштаг, як green flag, типа зелёны сцяг, што вельмі шмат кажуць пра чырвоныя сцягі, што вот это все, жопа нельга, збягаем. Окей, а як можна? А пра гэта ніхто не кажа, што сваркі гэта таксама нармальна, і ніхто не вучыць як, да? Альбо што мець сваю прастору гэта таксама нармальна. І я вельмі парадавалася, калі ты сказала, што вось табе трэба час, таму што я і па сабе ведаю, і па людзях назіраю, што у тых стасунках, якія вось масіравана вельмі навешваюцца нам, там нібыта няма вось гэтай асабістай прасторы. Там вот ёсць типа зліплісь, і там жонка адказвае за мужа, муж адказвае за жонку. Чаго? Гэта 2 розных чалавекі. І я бачу, што людзям страшна. І мне таксама некалі было страшна заявіць, таму што раптам мяне перастануць любіць. Вось, а гэта вельмі, мне здаецца, рэсурсная штука. Гэта было вельмі складана таксама. Па-першае, зразумець,
зразумець, што мне гэтага не хапае. Ну таксама ты не разумееш, чаму ты раздражняешься, да? Ты ходзіш, да, і у цябе все раздражняе, тым больш калі ёсць такой траўматычны досвед, ну как бы триггернуць можа амаль што заўгодна, і я, ну добра, што я гэта адсачыла, да, гэта плюс тэрапіі, плюс нейкай маёй рэфлексіі. Ну і плюс таксама як на гэта рэагуе партнёр, было страшна, да, і што Артём, ну мы не так доўга тады сустракаліся, да, мы не так добра адзін аднаго ведалі, і гэта быў, я говорила Даша, да, выклік, какой-то новы крызіс, дзякуючы якому маглі знікнуць змены, да, ці распасца пара. Но яна, ну я у той момант я спадзявалася на тое, што Артём як бы все ж таки будзе тым же чалавекам, якого я сустрэла, да, і што ён зможа і даверыцца мне, да, і паверыць то, што я буду на сабой працаваць і пад мяне дзесьці падладкавацца. Ну, былі моманты складаныя, нават помню, калі Артём аднойчы, мне здаецца, сышоў спаць на канапу. Был такой момант, што ён просто, типа, не лёг со мной ложак, сышоў, і, ну, типа, і не атрымалася, ведаеце, вот этой... Ну, я про то, што не все ідэальна, да, мы спрабуем камунікаваць, мы садзімся, мы адзін аднаго падтрымліваем, мы размаўляем, но было такое, што я как бы, я была в шоку, да, я звыклая уже до паттерна, мы адэкватныя, мы размаўляем, мы прамаўляем, мы делимся, выпускаем эмоции, и тут просто нічога, і я в шоку, Артём там таксама в шоку, злы, стомлены і расчараваны. І, ну, мне тады таксама было цяжка. Но такія моманты патрэбныя, тому што стасункі не ідэальныя, да, таксама званочак, дзе можна расці, да, над чым трэба працаваць. І гэта я, напэўна, люблю ў нашых стасунках, што ў нас як бы гэта частая гісторыя, што мы шмат рэфлексуем. На гэта, конечно, патрабуецца шмат часу, але як бы без гэтага, напэўна, і не будзе гэтых доўгатэрміновых стасункаў. Ну, это, получается, в период твоей депрессии было так? Ну, у меня и зараз депрессия, как бы, коли что. Не скончилась. Ну, типу, у меня есть диагноз, я працую над гэтым, але я скажу так, это был период некого обострения, в такой эпизод, калі, ну, вот, как раз-таки ты сказала, что все уладкавалася, ну, на нейкую ступень в эміграцыі, і вось распакавалась та траўма, якая была ўнутры, естественно, но мне ўвогуле здаецца, што пасля зняволення гэта не гадавая, звычайна не двухгадавая тэрапія, гэта доўгатэрміновая прапрацоўка розных траўм, і я как бы і чакаю, калі Артём пойдзе на тэрапію, я вельмі его натхняю, таму што мне здаецца, што калі два чалавека ў пары в тэрапіі і калі у абодвух быў складаны досвед у жыцці, гэта дапаможа нам яшчэ больш зблізіцца, таму што как бы я таксама в нейкіх момантах падрасла псіхалагічна, да, і в разуменні сябе, і мне хацелось бы таксама, каб і Артём са мной рос, і ён і так расце, зразумела, але ну так будзе яшчэ лепш. Вось. Подкаст создан пры падтрымцы сайта беларусь.fm. А я, ведаеце, што вспомнила, мы яшчэ абмяркоўвалі з Дашай, я просто гляжу, як Артём усміхаецца, і з якія закаханыя вочкі на Алану. Не, я просто подумал, Алана такая кажа, што ну, карацей, што я як бы, ну, прамаўляю з ёй розныя рэчы, тыпу, і нармальна аднёсся да справы там, карацей, пра асабістыя межы. Я уявляю себе какую-то, уявил себе просто ситуацию, где наоборот было бы, типа, где я такой фаталист. Нет, мне это не нравится. Все, я тебя бросаю, хожу. І ўсё, да. Так, а насамрэч я згодна з Аланай, што гэта вельмі важна. Ну, а як рэагуе на гэта партнер ці партнерка? Таму што нехта, у некага, ну, можа быць, просто не хапіць рэсурсаў і як бы вытрымаць. Это таксама трэба не згубіць сябе, але мець рэсурс падтрымаць. Але я хацела пра другое сказаць, што мы, калі абмяркоўвалі з Дашай, што б мы хацелі вас спытаць, мы дваёх заўважылі, што вельмі цёпла становіцца, калі вы публічна праяўляеце свае стасункі, і гэта таксама не зусім як бы стэрэатыпова, да? Ну, як бы мы таксама гэта робім, але гэта так, ну, не ведаю, для мяне, ну, цёпла, міла ў такім добрым сэнсе, калі там вы адно аднаму недзе ў каментах, у пабліку, не паміж сабой пішаце там «Дзякуй, каханая», ці там «Кахаю цябе». І вось мы хацелі пра гэта таксама спытаць, што, ну, стэрэатыпічна цябе любовь, любяць, што, ну, счастье. Счастье. Вот, ну, дай, что ты хотела так само. Ну да, тут, получается, речь не про то, что за руки держимся в магазине, а про как раз-таки уже посты, комментарии, особенно если это пишет мужчина. Ну типа, от женщины как будто чаще ожидают, что она будет там
ты мой самец, или как там еще пишут. Или зайка моя. Зайка моя, Ты мой да. терминатор. Котик. Мой рэжысёр. Не, я на самой справе, і спачатку я памятаю, што я вырашалася, да, Артём першы запосціл фото в сторис, наше агульное. Да, я тоже Да, помню. и я прибегла до Даши, такая, типа, Даша... Нет, я тебе показала. Я говорю, мне кажется, они встречаются. Нас такая, не, может, по приколу. Да, а вы там поцеловались, там было там не фотка, там было видео коротенькое. Не-не-не, там была фотка в Фотка в лифте, и лифте Артём, была, напевно, пам'ятаю. меня в щеку целовал. Так. И я сидела, я памятаю, як сёння, думала, ці перепосціць мяне гэтую фотку, і я как бы доўга думала. Саромится меня І просто. запостила просто не гэтую фотку, а вырашыла, Там, где типа... полову меня нема, там Не. Я запостила у той момент Мой такую парень. інтрыга фотка. Бургер Артём рабіў, ой, ён увогуле столькі гатаваў, ну, ён не зараз шмат гатуе, але в пачатку стасункаў гатаваў там мне бургеры, чебурекі, кожны дзень крыцей адкармліваў. Да, і крыцей. І вот ён мне зрабіў гэты бургер, і што мы глядзім The Adventure Time, і я бы сфоткала, як мы глядзім з бургерамі, і выставила, і его позначила. І тады уже до меня, типа, прыйшлі людзі, типа, кто там, тебе бургеры, гэта што за чувак? Я такая, ну, там мой мужчына. Вось, но я вот не смогла чамусьці тады, а уже праз, напэўна, может быть, месяц уже спокойно. Мы пошли в дзень, калі мы пачалі сустракацца, мы пошли разам публічна, ну, в сэнсе, не хаваючы, да, там, цалуючыся, трымаючыся рукі і все астатняе. Чакай, але гэта ты кажаш зараз пра развіццё стасункаў, як мне здаецца. То бок, першы, вось это, ну, то бок, это было пытанне, ці насамрэч гэта стасункі, там, і так далей, да? А цяпер, як бы, ужо у вас стасункі, ўсё, але ўсё роўна, я разумею, з аднаго боку, як бы, тое, што ты не разумееш, у чым пытанне, гэта нармальна, але гэта не прынята, вось. Так, я разумею. І як вы з гэтым, ці ёсць некая, там, не ведаю, зваротная сувязь, типа, не надо, не паказваць? Не, до речі, ніхто ніколі не... Можна я скажу, просто, ну, прынята, ну, не прынята в цалым свеце, а в моем социальном бабле это типа супер нормально, и ну, нема чого соромиться насамрэч, як бы это просто Я вось намагаюся зразумець, тут таксама, да, у мяне пытанне, гэта саромецца, ці гэта вот это нейкія стэрэатыпы там кшталту не расказвай нікому, ці што, ці гэта ці зглазіць, ці гэта страх ад знакі, там, а раптам мне хто напіша, што там мой партнер ці партнерка такія сабе. Мне пісалі. Да, і да, што мне писали, что... не по статусу. Что Артём не досягнуў майго ўзроўня. На шестерочку, короче. Ну, карацей, не дацягвае, што ён не дацягвае да майго ўзроўня. Ну, а мужчыны ці жанчыны? Мужчыны. А яны дацягваюць? А мужчина написал, мужчина? Мужчина. Ну, он просто сам статусный, поэтому... Ну, были такие комментарии, но в основном это были мужчины, женщины, как бы я разумею, что такое, ну, з моего асяроддзя, прынамсі. Женщины такое не додумались нават написать, але, да, от мужчин было, ну что, я как бы ставила их на место и говорила, как бы, не ваша справа, скажем так, і как бы глядзіце за сабой. Два моманты, які мне заўсёды бесілі, гэта яшчэ запытваюць, а чаму ты выбрала хлопца, які ніжэй за цябе? Гэта, ой, ну, точно, типа, гэта давай. таксама триггер, да, і што мы, как бы, ну вы же абсолютно розныя. Ён панк с пирсингом, это выделяется, а ты, типа, я говорю, я что, типа, мулатка темноскурая, белорусскомовная, да, ну, это так, ну, смешно и одночасово дико, ну, типа, чему мы не можем быть разом, ну, по меркаванню людей. Типа, что за вообще расовая сегрегация? Если у меня, типа, белый колер скуры, то я только с белым колером скуры могу ассоциироваться? Или... А я только з мулатамі буду Ну, сустракацца, ці з афраамерыканцамі. Калі мы пачыналі сустракацца, да, былі такія пытанні, і, ну, типу, я нават не зусім, как бы, успрымала ўсер'ёз, тому што, ну, мяне такія пытанні ў нейкі ступор прыводзяць. Ну, да. Ну, типу, я все жыццё сустракалася з белыми мужчинами. И было нормально, и никто ничего не, как бы, ну, типа, были какие-то комментарии, ха-ха, вот и мулатка, были спробы сказать, что там, типа, вот всем хлопцам марыць займацца сексом з мулаткой, типа, вот тому, типа, с тобой там сустракаются, да? Но да? у адносінах да Артёма такого не было. Чекай, а что это за стереотип такие? Что все мужчины... ну это ж, типа, про азиаток, мулаток, что все хлопцы марыць займацца сексом. Такой с азиатками, мулатками, что у всех есть, типа, какой-то чек-лист, умовно, да, кого треба
С кем Да-да. треба заняться сексом, Почирикаться. Да, почирикаться, як Арсем Ну, это говорить. на постсоветском пространстве такое есть. Так. І ось у мене були хлопці, які говорили, що ось ти просто, типу, закриваєш этот пунктик в нашому біш-листі на все життя, і я, якби, тоді, ну, как бы, мені так, видиш, типу, в голові біжать. Какая Толь жесть. просто того, что, Артём, типа... а тебе казали что-нибудь такое? Ну, типа, у тебя пытали, Да, чему ты тебе выбрал казали. Алану? Да всякую дичь. Да. Ну, короче, ночью мне сказали: о, я тоже люблю кофе с молоком. Я такой, Я не понимаю метафору. Ну, я Не, понимаю, что это про Я цвет обожаю, кожи, что но Даша не разумеет. Бог про секс? уберег. Нет. Бог. Это сексистский термин «кофе с молоком». Так называют людей, у кого один из бацькоў цемнаскуры, другі беласкуры, потому что это типа кава и молоко. Фу, нам А. пришлось это тлумачить. я поняла. Ой, ты нават ведаешь гэтага чалавека. Ужасно. Я просто обожаю то, что Даша не вдупляет от слова зусім про что это. Слухай, чекай, а мне тепер, пробач, кляска, мило питання, як ви такі розні з розним ростом. Давайте лепей до роста вернемся, ладно, все. Вот это все. А рост причем? У моей сестра 1,70 м, у нее парень был 1,65 м. Это просто, мне кажется, Даша чуть-чуть менее кринжово, чем то, что мы сейчас обсуждаем. А мне кажется, как раз-таки нормально, что мы сейчас про это говорим. Тут я бы сделала просто акцент, ну, не хочется матом ругаться, но люди имеют право писать, ну, вот это, оскорбительные какие-то такие штуки, а с другой стороны, у меня вопрос, а еще и позитивный, ну, типа... А это не писали, это говорили вживую. Ну, еще и говорить, ну, то есть, я не знаю, мне, никто пока не говорили, а что это ты там выбрала себе женщину, которая на 16 лет тебя старше. Ну, это Я бы мягко хотела сказала. тут ремарку. Много ли с кем ты вообще общаешься, чтобы тебе говорили? Я просто в Инстаграме мягко игнорирую. Не, ну близкое коло докладно такое не Да, скажет. а Тут не пока- близкое коло просто, да, у Даши добре вельми все со своими мишами, тому не близкое коло просто нема. Ну, короче, да, вот я про это, что мне кажется, что нормально, что мы про это говорим. Это, конечно, кринж и Ну, так такое далее. есть, ну такое есть. Не, Да. про рост у меня, наприклад, ну, в мою былую подлетковость, типу, это прям было такая, ну, как бы, як это, что вот мужчина сустракаецца з жанчынай, і она вышэй ростом. Не, я прям... вот про гэта старая переведаю. И... Ну, мне говорили наоборот, типа, ты что, не могла себе хлопца нормального, высокого, такого статного, А яка двухметрового у вас знайти? розніца ў росце? Да, 3 сантиметра, может, 5 Нет, максимум. 4, напевно, я не... Ну, типа, візуальна это не так важно, а я, ведаеце, што мне падабаецца, калі пары, у меня есть такая блізкая пара, і ніколі для іх гэта не было праблемай, і просто там жанчына адразу абазначыла, што мы французская пара. Ну, это лічыцца чамусьці называлася некалі ў Савецкім Саюзе, ну, типа, у маім падлеткам узросце называлася французская пара, калі жанчына вышэйшая, чым мужчына, і мне спадабалася просто якось адна моя Ну, блізкая... французская пара. А ведаеце, Алана французскую, дарэчы, вучыць. Ну, вось, а мне спадабалася, што... Ну, французская пара. ЖМПЛ, ала? Ніякіх пытанняў і ніякіх, типа, прэтэнзій, все, типа, а чего? А тому, что мы французская пара, всё, і как бы і нічого не скажеш у адказ, типа, і окей. І мне падабаецца, што... Ну, калі для гэтага існуе тэрмін, атрымоўваецца, типу, можна тлумачыць. Я отказывала так Я бы напишу жарт. сегодня в Инстаграме, что я во французской паре. Ты во французской паре, хорошо. Я отказывала, что мы просто подражаем Зендае и Тому Холланду. Ну, типа, потому что Зендая... Вау, нормал. Зендая там высокая американка такая вся. Давай так, давай скажем обсасок, а Том честно. Мы Холланд белорусские невысокий. Том Холланд и Зендая. Конечно. Вот так. Белорусский Том Холланд и Зендая. Так что... Слушайте, что-то мне стало грустно, потому что... А это вам все ваши знакомые говорят. То есть это не люди старшего возраста. Ну, это вот наше поколение. Принамсі, не самые близкие, но близкие так не скажут. Типу. А Близкие троллили просто. у меня есть знакомая Таня, яна жыве ў Гданьску, я хлопец там, ёй каля 40, а хлопцу 22 ці штось такое. Вось. Ну і, короче, я вписываў, ну, попросіў яе впісаць мою сяброўку, мы ездзілі разам в Гданьск, і, ну, вось, моя сяброўка заходзіць да іх, Таня сустракае і кажа, типу, меня зовут Таня, вот это мой хлопец, у нас такая-то разница в возрасте, і гэта праблема іншых людзей, типу, гэта фраза, якую яна выдала.
Вось, і всім спадабалось моцна. Ну, это вось як это, французская пара, да. Типа, адразу, каб не паспелі нават это самае. Не, лучше белорусская Зиндай, Том Холланд. Не, ну вось меня Артём запытваў мяне на самой справе, ці это былі першыя спатканні, по-моему, ты запытваў мяне, ці гэта для мяне праблема. Ну, наколькі я, как бы, не ведаю, бянтэжуся за гэтага, да, за росту. Не, про колер скуры у нас ніколі не ішла гаворка, ну, типу, все как бы было хорошо в гэтым плане, но вось тады ён запытаўся, я как бы на яго гляжу, і разумею, што да, у мяне, да, свысака, да, і разумею, што у мяне все хлопцы як бы да яго, да, я ў гэты момант прокруціла, яны былі вышэй, да, за мяне, але я такая думаю, блин, ну, как бы... А якая розніца? Ну, типа, я на яго гляжу, разумею, што прикольна, што яна гэта агучыў, тому што мне ім бацькі таксама, мама говорила мне, а вы чё, ты в школе там с хлопчиком, у нас был такой, типа, мой сосед по парте, с Оленом, не хочешь тусить, он, потому что он ніжэй за тебе. Я говорю, мама, мне не падабаецца, вот, там мужчина, неважно, якого он роста. И тады, типа, вот, может быть, какие-то девочки у нас в школе говорили такое стереотипно, что вот, хлопец повинен быть, типа, высоким, там, мускулистым. И я думаю, что я просто как в неким момент зразумела, что мне трэба позбавиться всех этих стереотипов, выкинуть их и глядеть на человека просто как человек. Ну, потому что Артём классный человек, и как бы я так само не выбираю людей по внешности, повинен быть мэч, вот каштоўнасны, эмоцыйны, духоўны, и, ну, визуальный, конечно, так само, калі человек, не ведаю, адштурхоўвае моцна, ты не сможешь, напэўна, але, ну, как бы для меня гэта абсолютно не першасны момант. Вы слухаеце падкаст «Хто зверху?». Вы сказали, что намагаемся ўспомніць, і ён такой, типа, сумнае жыццё, типа. А я так разумею, што сумнае ў сэнсе, што без арэляў эмацыйных. Yes, exactly. І я, напрыклад, з гэтым сутыкнулася не так даўно, тому што вось пра то, як ты кажаш, што калі базавыя патрэбы закрытыя, тады бяспечныя прасторы, можа вылазіць нешта тое, што не вылезла дагэтуль. І мне здаецца, у нас зараз такая сітуацыя, тому што па факту, як бы, ўсё добра. І я зразумела ў нейкі момант, што а я не ведаю, як так жыць. Ну, там, я не ведаю, як можа быць, што за маіх дзяцей адказна не толькі я. У меня такога вопыту да Дашы не было, і мне было цяжка як бы аддаць. З аднаго боку, это страшэннае жаданне, каб нехта падтрымалі, да, за гэтай адказнасцю, а з другого боку ты не ведаеш, а як гэта? І тое самае ў іншым, альбо там вось аперецца, да, там прызнаць сваю слабасць. Типа, табе дрэнна, сонечка, я, конечно, падзяжу, все нормально. Але калі мне, ну, типа, а я, ну, мне гэта дзіўна. І вось для мяне вось гэта сумна таксама. Я яшчэ на групавую тэрапію хожу, там таксама у мяне быў такі інсайт, што я ж расплакалася, такі, ты чаго? А мы там нейкае практыкаванне рабілі, типа, як мы сябе бачым у будучыні. А я кажу, так, а я бачу сябе, типа, я стаю на кухні, моя сям'я дома там па пакоях там адпачывае, я ў піжаме, типа, все, ну, типа, все клас, все ёсць, все спакойна. Ён такі, так, что ты типа ревёш? Я кажу, так скучна. І я разумею, што проста я не чакала, што вось это там шчасце і радасць, яны могуць быць у такіх простых рэчах, калі проста, ну, проста добра. Што гэта не эйфарыя, да, што, мне здаецца, мы усе такі падсажаныя трошку на гэтай эмоцыі. Драма. Вось, як вы з гэтым? І у меня было пытанне, калі вы з'ехаліся ўрэшце, вось пасля таго, што вы казалі, што табе было трэба час, там, асобна, і у які момант вы з'ехаліся? І калі з'ехаліся, як вось вы з гэтым вось адсутнасцю, так сказаць, адреналіна, картизола і все прочее? Слушай, ну у нас не толькі пункт быў. Увогуле, ну, адреналін прям какой-то. Типу, ён быў на пачатку стасункаў дакладна, калі вось канфетна-цветочны гэты быў перыяд, дакладна быў, тому што, ну, Ну, потому что, Ну, а як бы, и почему бы и нет. Взрослые люди, же можно говорить. Карацей, да. Просто, насамрэч, мне падаецца, што класна і эмацыйна крута сябе адчуваць разам з чалавекам, які ўвесь час развіваецца прафесійна і развіваецца ментальна і развіваецца ва ўсіх накірунках, дзе ён хоча развівацца, і робіць гэта і не саромецца і не баіцца. Гэта то, што можа замяніць, ну, любыя качелі, і адреналін не, ну, как бы цікавасць якая-то, яна не знікае з-за гэтага.
з-за таго што ты бачыш чалавека, які змяняецца таксама разам з табой. Натхняешься, Да, гнаешься, так. Я постоянно это говорю Артёму, но зараз как-то ён мне инсайтнула в сэнсе, что я не думала, что гэта нейкая компенсация, в сэнсе, что у меня все жыццё таксама было, ведаеш, типа постоянные драмы в стасунках, і часто мужчыны себя вельмі неадэкватна паводзілі, і я быццам бы была прызвычайна да такога, і у меня не было вот таких стабільных, хорошых, да, адэкватных стасункаў, як ты сказала. І я вось думаю зараз, што реально па сутнасці гэта і праўда ёсць кампенсацыя, калі чалавек побач цікавы, і заўсёды хочацца назіраць за гэтым чалавекам. Ты адчуваеш какую-то эйфарію за свае паступкі, якія ты за свае дзеянні класныя, якія, ты чагосьці хацела дасягнуць, ты гэтага дабілася, адчуваеш эйфарію, это круто. Ну і падтрымка, канешне. Я вот Альцом там зрабіў там зараз новы праект, я не буду гаварыць, які, калі захоча распавядзе, да, калісьці. Вот, я прям, калі ён займаўся, я уже такая, вось, Артём, классный, стараюсь его падтрымліваць, там как-то с идеями, там он мне показывает працы свои, вот что он зрабіў, там які відосці, еще что. Я такая, вот мне тут не так, вот лепш вот так зрабіць. Это я начинаю психовать, вхожу в другую комнату. Да. Ну, это творчий процесс. Так. Так, ну, я заўсёды адкрыта говорю, мне здаецца, гэта лепш, чым я б сказала, ему кивнула, сказала, все идеально, но я калі бачу, што мне штосьці вот не так, да, в стылізацыі, в нейкім моманце я заўсёды дзелюся просто тому што раптам гэта будзе карысна, да, тому што я не заангажаваны чалавек в праекты, я просто вот каким-то знешнім зрокам могу ацэніць. Ну і плюс там зрок таксама на нейкіх праектах уже набіт. Вось, я згодная, да, сапраўды. Арэліў няма, бывае перыядычна хочацца нейкіх новых пачуццяў, но мне здаецца, іх можна ствараць сапраўды праз спатканні, праз сумесны час, праз паездкі, часцей реально выбірацца кудысьці, не сядзець пастаянна дома, не захрасаць у гэтай бытавухі. Гэта, напэўна, ключик. Да, мы таксама над гэтым працуем, у нас не все ідэальна, мы часто замученыя, стомленыя, хацім просто сидеть там дому и кушать ежу, да, но мы стараемся так само себя пихать, там, типа, вот, давай сходим в музей, там, давай еще куда-нибудь. Меня, насамрэч, вот так по жыцці, калі паасобку казаць, меня выбівае, напрыклад, из калеі, больш я стамляюсь за того, что у меня, напрыклад, дрэнны проект, напрыклад, из меня вытягивае все эмоции, и я там уже все, про стасункі не могу думать. Такие моменты. У меня как раз вот недавно такое было. Ну, бывае, гіперфіксацыя на працы ёсць, у меня таксама бывае гіперфіксацыя на вучобе і на працы, калі я вся зараз вучуся з 9 до 4 вельмі, амаль кожны дзень, плюс там падпрацоўкі, всякое такое, і все ось в нейкім пастаянным в нейкіх пастаянных бегах, да, мало часу на сябе, мало часу на стасункі, мало часу на бытавуху. І в такому моменте просто я разумею, што я мало надзяляю стасункам часу, і вось такія моманты бываюць. Тут мы учора з Артёмом таксама садзіліся і размаўлялі, канкрэтны час прызначылі просто таму што разумеем, што ён в працы, я в працы, і што вось трэба роўна зрабіць, працаваць на стасунках, таму сустракаемся гэты час, абмяркоўваем вось гэта. Подкаст «Хто зверху». Мы сёння ўвечары плануем пайсці на одну лекцыю. Мы Даша вось, як ужо заўважна, яшчэ пад пытаннем, і для мяне это таксама окей, але окей, я планую пайсці першы раз, мабыць, са снежня, то бок я больш чым 2 месяцы ўвогуле нікуды не выходзіла, і я вельмі разумею, як этого заматацца, і ў нейкі момант так класна звярнуць на гэта ўвагу і неяк прям рабіць нейкія высілкі, каб гэта мяняць. Ты хотел что спросить, мне показалось, или потому что мне хочется дальше про быт? Про быт? Да, я вспомнила просто, как мы съезжались. Самое цікавое. Не, просто ведаете, як мы з'ехаліся? Мы у Киеве, мы жили в разных квартирах, и потом мы вырашили... очень быстро съехали. Нет, оно то быстро. А ну колькі хутка вы з'ехаліся? А как? Через 2 недели. Ого, правда? Да. Так, там усё неяк. В сэнсе вы пачалі сустракацца і праз 2 тыдні... Першы пацалунак у нас адбыўся 29 верасня. Як бы, типа, сустракацца, так неяк прамовіць, што ўсё, мы партнеркі, недзе ў сярэдзіне кастрычніка. Мы не проговаривали, что мы встречаемся. Так вы, может, до сих пор не сустракаетесь.
Приколите? Реально, мы никогда не говорили о том, Так, а что может, мы вы до сих пор не встречаемся. сустракаетесь, коли не про Просто уже оженились и не сустракаючыся. Ну, так может быть. Карацей, а я не памятаю. Жесть. Ну, я памятаю, что 13-го, Ну, как ласка. 13-го, 10-го костричника я тебе сказала, что я тебя кахаю. Ну, Реально, как-то очень быстро. быстро, да, очень быстро. На Я мосту сама не в чекала. Киеве. Я подумала еще, ну и что мне делать теперь? И она хотела скокнуть. Памятаешь, там был мост до ЮБК пераход, по-моему, и там прыгали с тросом, и Даша хотела прыгнуть, и я їй вирішила зробити, я ведала, що вона хотіла, я їй вирішила зробити подарунок, такий супер подарунок, типу, іди прыгай. Ось, Даша постояла 3 рази, не скокнула, я така, типу, клас, ну, типу, це ж так само класно, коли ти відчуваєш себе, типу, ти можеш думати, що Деньги ти никто хочеш. нам не вернули, конечно же. І там була справа, що ти... Я так само, до речі, у Білорусі неколи так пішла прыгати, не прыгнула, і мене порадило, що я відчула в гэты момент, що ні, я гэтага не хочу. І вось тады я сказала, што да, я закахалася, і потым мы вырашылі з'ехацца, але я пра што? Я ж пра быт і пра это. І Даша кажа, подпишем соглашение о проживании совместном. Я Не-не-не, я такая... думала, про быт первое, это то, что я удивилась, что может быть так много еды в холодильнике, а потом она так быстро пропадает, что... Потому что Даша жила одна, Ну, а так я великая, здесь. великая семья, І калі мы конечно. пачалі разам жыць, і Даша першы раз адкрыла лядоўню пасля крамы, такая, типа, навошта? А калі я прыходзіла з Дашай, адкрываю, а там, я памятаю, ляжаў марынаваны гурок адзін, і там, типа, капустка ці нешта яшчэ, і всё. А у мяне просто... Я кажу, Дашечка, это на, как бы, пару дзён, не хвалюйся. Але, да, вось пра гэты, договор о совместном проживании, а я кажу, в принципе, чым ён розніцца ад брачного договора. Даша кажа, нічым. Я кажу, так давай поженимся. Даша кажа, так давай. Вот так вот мы и порешали. Але, мне здаецца, гэты момент, это такая, типа, романтическое отступление. Замануха. Але насамрэч для мяне, што я хацела спытаць, што ну, мне насамрэч спадабалася гэта ідэя проста элементарна амовіць і прамовіць, а як мы разам будзем жыць. Таму мне вось зноў пытанне, вяртаючыся да гэтага пытання, праз які час вы вырашылі жыць разам. Вось, таму што я таксама памятаю, што я там па соцсеткам разумела, што вы недалёка адно ад аднаго, і такая, типа, так можна было з'ехацца, что-то они тут в госці ходзяць. Вось, калі вы вырашылі, таму я абрадалась, калі ты... Староверка нас, да. Выпендриваются, живут спо. Не, просто калі ўбачыла, што ты з'язджаеш з кватэры, я не ведала, што вы з'язджаеце, але такая, типа, ну, цікава ці... Алана просто мяняе кватэру, ці яны такі разам ужо. Я такая, ага. Вось, калі гэта адбылося, і як, ці прамаўлялі вы неяк... Ну, одна справа... Есть ли у вас договор о совместном проживании? Правила? Глядзіце, у нас няма прям прамоўленай дамовы. В сэнсе, вот, якого-то такого, не ведаю, па ўсіх пунктах. У нас ёсць дамова, якая складзена была учора. Да, до речі. Это супадзенне не думаю. Обожаю такое. Ну, гэта па бытавухі, толькі, тыпу, хто што робіць менавіта. Вось. А у нас ёсць яшчэ, тыпу, непрапісаныя правілы. Напрыклад, правіла нумар 1, што мы не размаўляем пра якія-то сур'ёзныя штукі пасля 12. Просто я, ну, як толькі мне, ну, карацей, это моя ініцыятыва была. Я ў 12 превращаюсь в тыкву. Ну, я просто пачынаю, карацей, подкидываться. Я не могу спыніцца ўжо, мне вот пачынает, карацей, мне трэба там ці размаўляць далей, і я потом не могу заснуць еще долго, і, карацей, вось гэта прям праблема для мяне. Артём пачынае просто бачна, што ён не ацэньвае сітуацыю, як это... Ресурсна. Ну да, ресурсна, адэкватна, ён просто пачынае вот это, хочу спать, что-то там такое, эмоции пачынаюцца. Ну, карацей, мы уже говорим не про справу, а что-то такое, каля справы. Я просто не могу быть рациональным и при этом. Ну, а я звыкла, что я могу как бы еще с учебы с меда, я могу концентрироваться вночи, там тонны материала, тому как бы, мне окей поговорить. Но мы так решили, как бы стараемся, вот я бывает забываю, Артём мне нагадывает, мы не размовляем, я такая, ну, типа, хорошо, переносим там на завтра. Но мы, как бы, я скажу своей коробки гледжання, наше совместное проживание было под пытанием. Тому что, калі Артём мне сказал, что это была инициатива Артёма, ён сказал, что хоча со мной съехацца, калі мы гэта пачалі абмяркоўваць, яшчэ калі не было, не скончылась моя дамова, ну, мы загадзя гэта пачалі, может быть, за месяца 4 абмяркоўваць, может, больш. І я як бы такая, да навошта? Ну, типа, я просто, ведаеш, пасля 100 агалтелых жанчын, якія пастаянна з табой 24/7 в турме, якія не даюць тебе праходу, падслухоўваюць, там пастаянна штосьці адбываецца, крыкі, там ніхто не хоча фортку закрыць, хто не хоча, ну, карацей. Я так гэтым перенасыцілася, што мне быццам бы, ведаеш, вот этого, ну,
паўгады в эміграцыі, да, не хапіла для вось разумення, што я гатова сваю асабістую прастору з кімсьці дзеліць. І, ну, типу, я сумнівалася. Я Арцёму, как бы, праз нейкі час, калі мы паразмаўлялі, я яму сказала, што я шчыра гавару, што я сумнююся, просто таму, што я не ведаю, як мы будзем далей камунікаваць. Я баюся, што гэта будзе ўжо такім крызісам, ведаеш, калі я не вытрымаю, в сэнсе нашай какой-то внутреннай камунікацыі пастаяннай, там, 24/7. Но Арцём сам сказал, што ён хоча вялікую кватэру і, как бы, планаваў пабольш кватэру, таму што у него, як бы, шмат абсталявання музычнага і не толькі. І я думаю, што гэта той плюс, які нам дапамагае таксама трымацца, што мы не жывем в кавалерцы, да, 20 метров 30, да, не ютимся там і не бачым адзін аднаго 24/7, што у меня есть вучоба, я таксама там займаюсь рознымі справамі па-за домам, Арцёма таксама есть справы, но працую Арцём у асноўным з дома. І, ну, типу, што нават калі мы абодва дома, у нас есть свае прасторы, дзе мы можам, как бы, закрыцца. Прасторы з дзвярыма. Да, з дзвярыма. В Варшаве, калі што, я не ведаю, слухачы адкуль буду слухаць, в Варшаве это праблема. Да? Ну, в сэнсе, можем не быць? в сэнсе евро-двушкі, ведаеш, вось такая гісторыя. А у вас кухня асобная? У нас кухня-заля. Але ёсць яшчэ 2 пакоі. І ёсць, глядзі, як, у нас ёсць асобны пакойчык маленькі, дзе маё абсталяванне, ёсць спаленка, і ёсць яшчэ комната, якая закрываецца яшчэ маленькая, дзе ў Аланы стаіць стол і стул, вот, То бок, дзе яна факту, працуе. трошка. Ну, она зусім маленькая. 3,5. Я б сказал 3,5, правда, што. І на гэта дапамагае, сапраўды. І я, вот, калі мы абмяркоўвалі, я сказала, што калі мы знойдзем вот такой варыянт, как бы, які будзе, ну, нам абодвум пасаваць, я готова паспрабаваць. Ну, типу, я не абяцаю, што ўсё будзе гладка, да, типу, я не адчуваю 100% гатоўнасці, я хвалююся, і там мне страшна, але давай паспрабуем. І, ну, мой просто мінулы досвед таксама яшчэ ёсць паралельна, акрамя вот этого нежадання дзеліць прастору, досвед пражывання з мужчынай мінулым у меня был, как бы, складаны падчас ковіда, і там все, как бы, навалілася ковіда, 20-й год і гэтак далей. Таму все атрымалася па выніку. Мы не адразу раздзелілі абавязкі, вот такая Арцём гаворыць, мы съехаліся калі мы съехаліся? У снежні, у пачатку снежня, да. Так вы совсем недолго живете? Так, и мы вот 2,5 месяца не делили обовязки. У нас были постоянные такие вот у моманце, типа, Арцём, ты там зробиш ежу, да, типа, Алана, ты там загрузиш змыварку, посудомойку, там, не ведаю, ты приберешь, я буду сегодня прибирать это, ты приберешь там, ну, то бок такие. По ходу. Да, по ходу справы. Но зараз мы вырашылі конкретно дамовіцца, разделить, что наша... Ну, дык раскажыце, калі можаце. Хто мые посуд, хто гатуе? Посудомойка нас давай. Хто загружае, разгружае? Я загружаю, разгружаю, і адказная за посуд, тому што я люблю воду, я люблю это капашыцца в вадзе. Я абажаю гэта, мне не складана. Но я расставляю талерки все. Ён, да, адказны за всякие... Нет, ну ты же адказны еще за приборку всех поверхня. Кухні, так само на мне, тому што я в основном гатую, і... Ось такая історія. Да, Арцём у асноўным гатуе, я менш гатую, таму, типу, Арцём адказны за кухню, за яе прыборку і за гатаванне, а я адказная таксама за гатаванне, но ў меншай ступені. Я адказная за пропылесосение всего, я адказная за самую брудную справу, конечно же, за лазенку. Не сказал бы, что самое брудное. Самое брудное. Ну, вот это прибиральня, у нас ванная, и все вот это все, что там есть, стены и так далее, я займаюсь. А что у нас еще? Полы, мой Арцём. Я чилю просто. А ще Арцём адказаны за все направы, тому что у меня лапки. Все чиню, и учора менавіта, до речі, у нас там ложек что-то такое, говорит, а я не хочу, как вы на нем спали. Тому, Арцём, бери отвертку, коли ласка, и давай, блин. Так, я это не мой немоцны бок, да, я б смогла разобраться, я думаю, доўга, муторно, але б смогла, но Арцём как бы сказал, что ён хоча гэта забраць, і гэта ему падабаецца. Мне падаецца просто лагічна простое, што, ну, па-першае, я могу гэта зрабіць хутчэй. Яго ёсць досвед. Дык тут пытанне, да, у досведзе і жаданні, тому что я разумею, что ну, типа, мы можем... У меня просто есть дрель, якая мае функцію перфаратора, і мяне вельмі злуе той факт, што кожны раз, калі зрэдку трэба перфаратор, я зноў забываю, як там пераключыць менавіта на перфаратор, і ў мяне не атрымліваецца прабіць гэту дзірку.
І я кожны раз бяру, там нешта раздалбліваю сцены, і ў нейкі Мы момант делаем такая... несколько лишних Да, дырок. і ў нейкі момант, окей, замаўляем. І тут пытанне не ў тым, што там гэта мужчына прыйдзе зробіць, а ў тым, што вось тут і цяпер все, стоп, я больш не хачу гэтым разбірацца. Але калі я захачу, я далей. Насамрэч, я і надалей мару пра тое, каб у нас быў гараж, у нас і правовой машыны няма, але я мару не толькі пра дом, але пра гараж, тому што я вельмі хачу все-таки, мне патрэбна цыркулярная піла, просто это нейкі гештальт закрыць. У меня есть лобзик, у меня там розныя есть. Ты не боишься циркулярной пилы? Чем отличается циркулярная пила от обычной? Потому что она круглая. Она круглая, и она, и она крутится, и ты до яе Это подносишь. такая овальная. Не, вось она стоит, тебе покажу. По-перше, она супер розная, бывает звычайная, типа плотницкая, в сенсе такая пила, якая круглая, она стоит, крутится, и ты праз яе штосьці. Она стационарная. Да, Так. Яе можна перанесці, але ты не яе трымаеш, а ты трымаеш дрэва якое, калі. Я піліла такую у доме і рабіла А зачем тебе пила? драўляную сцену. Потому что мне гештальт не закрыт, потому что после развода 100 детей у меня засталося упрыгожванне срэбнае, а у яго засталася циркулярная пила, перфоратор, дрель, тренога, чугунок для походов и все такое. И это все подарили мои бацькі і я. Я про другое, про то, что мне цікава працаваць з дрэвам і насамрэч калі-небудзь, калі у меня будзе больш часу, я б хацела. Але калі я гэта зараз не хачу, для мяне таксама да. Мне здаецца, што тут галоўнае нават жаданне. Вось, я ўпэўнена, што калі б у цябе было жаданне, то ты б сказала, што не, Артём, трывай 5 гадзін, але я зраблю сама. У нас Даша якраз такі звычайна збірае мэблю. Вось, і, дарэчы, таксама на днях пра ложак дачкі вырашыў, што яна не будзе на ім спаць. Вось, і мы разам паднялі матрас, але там Даша ўсё скруціла вельмі хутка. Таму, мне здаецца, тут пытанне ў тым, хто што хоча рабіць, а не хто што павінен. Вось гэта пытанне. Так мы так і складалі спіс. Я адразу ведала, што Артём не любіць пылесосіць, і я адразу сказала, што я буду пылесосіць. Я не люблю пылесосить, я ненавижу пылесосить. Хорошо, ненавидишь. Меня этот звук просто раздражняет, я не могу. Я лепей вообще с кватэры сойду. Я люблю воду, и значит, мне нормально мыть там унитаз, ванную и так далее. Я не боюсь гэтай бруды и всего остатнего. И мне падабаецца там капашыцца з гэтымі талеркамі, что-то водичка. И тому Артём больш гатуе, тому что ён таксама. Ён как-то звык, ён хоча, и все равно мы абмяркоўваем, что ён не хоча гатаваць там 100% часу. Значит, там нейкі кавалак часу гатую я, таму мы дамаўляемся як. Карацей, я таксама не люблю, калі штосьці з-пад палкі, меня бацькі з-пад палкі прымушалі там всякие рабіць по дому рэчы, якія зараз не люблю рабіць. Я не хочу зараз, ведаеш, Артёма таксама ці себя прымушаць рабіць штосьці, што мне непрыемна. Таму тут таксама секрет. Коммуникация. Прикольно, что у вас есть. Мне кажется, что мы особо никому не задавали этот вопрос, но мне всегда так было интересно, а как люди договариваются, если что-то прописано, потому что мне кажется, что это очень, очень удобно. Если что, Нет, если что, у меня одразу, я вспоминаю Шелдона, который пункт 35 под этот 5. Зимой мы меньше делаем на 1 градус. И это ж не про то, что теперь авторитарно только так и никак иначе, а просто понятно, потому что в какой-то момент, я ловлюсь на мысли, что мне так нормально мыть унитаз и туалет, потому что там кошачий туалет стоит, и я за кошкой своей убираю. Да, только... Но я словила себя на мысли, что так, а я всегда это делаю. Только я это делаю. И у меня такой вопрос, так, окей ли это? И мы так поговорили. Не кажучы пра тое, што як мне складана было аддаць адказнасць за дзяцей, так мне здаецца, табе дагэтуль складана аддаць адказнасць за котку, а я ўжо прынцыпова называю наша котка, хаця это Дашина котка, і прынцыпова прыбіраю за ёй таксама, і кожны раз Даша кажа, дзякуй вялікі, я кажу, это наша котка, все нормально. Вы слухаеце падкаст «Хто зверху» пры падтрымцы сайта беларусь.fm. Класна вы сказалі пра тое, што вы разумелі, якая кватэра вам патрэбна, і вось гэты асобныя пакоі. І мы таксама толькі нядаўна пра гэта задумаліся. Безумоўна, мы марым пра сваё жытло, што як было бы гэта увогуле прыкольна мець свой пакой. Па факту, я думаю, мало хто увогуле у нашым асяроддзі мелі з дзяцінства там свой асобны пакой. Особенно если браць і сёстры есть. Да, асабліва. Таму мы, калі з Кіева якраз такі пераязджалі ў Польшчу, у нас было умовы з дзецьмі, што ў іх будуць розныя пакоі, і я бачу, што гэта вырашыла 90% праблему з імі. Тут даже проблема, не то чтобы мы о них заботились, скорее в первую очередь, себе, але пра сябе,
Ну, і як бы і так у нас 4, да, то бок яшчэ 2 кабінеты, канешне, это уже Unreal, але ў прынцыпе гэта так класна, што каб было, ну, была прастора асобная, але дзякуючы якраз такі нашай агульнай знаёмай, якая памяняла спальню з залей месцамі, мы ў нейкі момант падумалі, чакайце, у дзяцей як бы 11 метраў пакоі, і ў нас 11 метраў спальня. А як это? Чаму у іх на кожную па 11 метраў, а у нас на 2 на 11 метраў? І мы памянялі залю са спальняй, типа афіцыйнае месца, якая была заля, там 20, мабыць, з нечым У нас метраў. отдельный зал кухни. Да, у нас асобная заля кухня, і вось гэта заля там метраў 20, да, і спальня 11. І мы, карацей, памянялі месцамі, і гэта аказалася вельмі крута, таму што як бы заля як такавая нам не тое, каб вельмі патрэбна. Калі там госці зараз ужо неяк, не знаю, не надта хочацца, як раней, там па 20 чалавек, як бывала яшчэ ў Кіеве. Вось, калі госці, то гэта там 1-2 пары дастаткова месца. З дзецьмі, у прынцыпе, пасядзець у гэтай маленькай залі таксама дастаткова. А так, ну, як бы, у дзяцей свае гаджеты, у нас няма там агульнага тэлевізора, у нас ёсць свой тэлевізор. І аказалася, што гэта вельмі крута, і я падумала, я ніколі да гэтага так пра гэта не думала, што там дазволіць сабе, ну як это ж вообще ужасно. Еще да? И переставить что-то. Да, ну, типа, прикинь, у дзяцей не дзеці нарэшце на першым месцы, а так і павінна быць, яны ўжо падлеткі. А па-другое, пра вось гэтыя асобныя пакоі, мне здаецца, ну, типа, я вельмі парадавалася, калі вы сказалі пра тое, што у вас ёсць такія пакойчыкі, дзе па факту можна закрыцца. І, ну, я хачу на гэтым зафіксаваць увагу, што пра гэта не прынята думаць, і так не прынята, але гэта пра нейкія базавыя патрэбы, ну, нават это ўжо не пра базавыя, але это пра патрэбы, якія дазваляюць, ну, типа, атрымліваць больш кайфу ад жыцця і больш кайфу ад стасункаў. Мне кажется, это базовые. Я б сказал, что базовые для стасунку базовые. Да. В сэнсе тому, что, ну, калі у тебя няма прасторы, гэта же, типу, реально плюс, там, не ведаю, вялікую колькасць працэнтаў срачаў і яшчэ чагосьці раздражненняў просто з-за таго, што ты не можаш дзесьці, ну, не ведаю, сам насам пабыць. Ну, і у нас няма такого, ведаеце, што мы там, калі ідзем класціся спаць, то абавязкова гэта будзе там разам, таму што у нас, ну, типу, у нас такое часто бывае, таму што мы дома, мы бывае, што працавалі, я павучылася, яшчэ там Арцём парабіў справы, і, як бы, ну, увечары мы можам синхронізавацца і легче разам, да, там серіал паглядзець і штосьці яшчэ. Але, ну, часто бывает так, что, типа, и нет. Я там бывала, что лежала, глядела сериал, да, Артём шел спать, да, у меня там мне рано вставать на учебу, я шла спать, а Артём працуе. Ну, типа, у нас вот этой, об'єднатися і не роз'єднатися у нас... Гэта больная гісторыя, насамрэч, пра аб'єднацца і не раз'єднацца. Типа, вось гэтая гісторыя, вот, наратывы, мне падаецца, ну, я, прынамсі, думаю, што гэта савковая гісторыя, но, хутчэй за ўсё, яшчэ і раней, про то, что муж и жена одна сатана, вы все вместе живете, и теперь вы одна да, целая. Смотри, муж и жена одна сатана, а 2 жены? 2 жены — это 2 мужа. Это 2 сатаны. 2 сатаны. Это 2 сатаны. Мы так жартуем. 2 жены. Все. Извините. Мы были вот... Я был, в сенсе, на веселье у своего сябра лет 5, напомню, назад. И там святар был. Вось, там быў святар, так атрымалася, не буду казаць чаму, вот так вот. І ён стаяў, казаў, типу, одна плоть, одна кровь. Это так кріпова было, і, карацей, там з сябрамі мы там стаялі з падарункам, і зараз вы одна плоть, одна кровь, аддаем ім. Гэта падарунак, карацей, вось. Наратыў гэты жудасны, насамрэч. Жудасны, таму што все пачынаюць, типу, шукаць менавіта вось такой шлях, і этим шляхом ісці, і ён ні да чаго не прыводзіць. Ну да, а потом возникают вопросы, типа, а чё это ты пошла в клуб без своего парня или без своей так девушки? Это, а чего это это уже ты... виктимблейминг, а я вспомнила другую историю. Не, это не виктим, это про то, что типа вот, а что ты отпустил ее, а вдруг она сейчас найдет себе кого-то? Так, ладно, отпустил. Я просто вспомнила историю, когда мы были у гостях с Дашей, и мы хотели выйти, и уже подошли обуться, ну, выйти и вернуться. Але Даша обулася, и такие папиросы забыли, и я пошла праз усю кватэру на агрудак взять папиросы, и я беру гэты папиросы, и просто бачу, як один з гостей бежыць праз усю кватэру да мяне, так даволі хутка, и такі, Наста, Даша заходзіць. И я такая, типа, да. І я так, ну, і я вось разумею, што гэта ўспрынялося як, типа, як это Даша. Альбо, блин, ну гэта мабыць, пра іншае яшчэ, пра інтравертаў. Катастрофа. Просто это было просто у адных і тых же маіх сяброў, у майго сябра. І некалькі разоў мы былі на розных імпрэзах у яго, і кожны раз падобная сітуацыя кшталту, нас там Даша на канапе сядзіць. Я кажу, і?
Ну, сядзіць. Днём тревожится. Я Это про его тревогу, Не, гэта да. не сябры, гэта вось госці, прычым это разныя госці, але прыкол у тым, Ну, што я не заходжу, адна там да, сидзела. што там канапа, на якой сядзяць 3 чалавекі, яны ўтраёх сядзяць як бы самі з сабой, але толькі з-за таго, што Даша са мной разам у пары, што мы разам прыйшлі, з-за гэтага, типа, это не окей, што яна сядзіць на канапе адна, а ёй как бы окей, і мне окей. Тое самае, як там сёння я кажу, да, што я не ведаю, мы яшчэ разам пойдзем увечарам, ці я адна, тому што, ну, як Даша вырашыць. Але вось гэты, на жаль, нават яшчэ цяпер трошку ёсць гэты стэрэатып, да, што там, а как это, ну, так в клуб без жены, без мужа пойдёшь? Дзе Артём? Меня часто запытваюць, калі я прыходжу на нейкія Вось, імпрэзы да. адна, типа, і мне такія, дзе Артём? А што здарылася? Такая, а вы расстались? Такая, говорю, ну просто у него свои справы, да, и он не планаваў, типа, не захацеў, ну якая розніца? Ну, типу, меня гэта заўсёды здзіўляе, но я уже на гэта ставлюся, ведаеш, як просто адказаць, как бы, штосьці, каб чалавек просто супакоился, да, и отстал от меня. Да, потому что, ну, я не ну, как бы, стаять и тлумачыць, что гэта нормально, то, что я там прихожу без Артёма, ну, типу, у меня нават ресурсы перыядычна не бывает, потому что, ну, блин, ребят, калі вы не можете один без одного, как бы, окей, это ваша зона комфортна, но не навязывайте мне, я не... Зона дискомфорта, Да. даже хутчэй. Ну, в сэнсе, для іх в нейкім... Комфорта, да. Да, может быть, гэта зоны комфорта. Але класна вось для гэтага і класна, чаму я так і там, ну, зачапілася ў прыемным сэнсе да таго, што вы праяўляеце публічна свае стасункі, тому што мне здаецца, што чым больш будзе рэпрэзентацыі, рознасці вось гэтай, рознасці стасункаў, рознасці паводзінаў у стасунках, праяўлення ў стасункаў, тым больш будзе, ну, а нехта паглядзець такі, о, типа, так можна там прыйти без партнера і нічога з табой не як бы нормально. Не А потым можа аказацца, што яшчэ і вообще-то не цікава мне з тобой туды хадзіць, і могуць быць розныя ўвогуле нейкія цікавосткі, гэта таксама нармальна. Мне здаецца, просто у нас не надта пакуль што да гэтага як бы ёсць прызвычаенне, што так это нормально. Ну да, фінальнае, хто сверху вас? Хто сверху. Абсолютно по-рознаму. Мне здаецца, што у нас, як сёння мы па-польску сёння размаўлялі, што як у палякаў 50% сямей говорю, што ідэальная сітуацыя, ну там 48%, калі партнёрскі там шлюб, партнёрскія стасункі, ну, падзяленне, да, і праца заводового, і там вот эти все абавёнскія дамовы. Вось у нас, мне здаецца, што таксама такая сітуацыя, што 50 на 50. мы спрабуем, мы імкнемся. Я не говорю, што у нас ідэальна 50 на 50, но У нас ідэальна 50 у на нас 50. Зверху, знаешь, что Ладно, ты, я что згоден. ты? Мы У нас надеемся, конечно, типу, это золотая серединка, якой хочется добиться, но это складано, и поэтому ну что-то... так. І оно мне здаецца, мы ніколі її не досягнем, тому що заўсёды будзе по-рознаму. Ну, 50 на 50, мне здаецца, это таксама нейкі такі штучны трошку ідэал. Конечно, Так. конечно. Ну, Ну, Але заўсёды- гэта галоўнае не ведаш не так як звычайна, тому што для мяне якраз традыцыйныя вось гэтай каштоўнасці і асабліва маючы вопыт вось такого гетэрапатрыархальнага шлюбу, это калі адзін чалавек 100% адказвае, напрыклад, за забеспячэнне, а другая 100% адказвае за быт, дзяцей, здароўе, сцірку, гатоўку і ўсё астатняе. Не, я так не смогла. І вось, і яно не працуе, і мы пра гэта і кажам у падкасце, і для гэтага мы задаем гэта пытанне, каб пачуць менавіта тое, што вы сказалі, таму што ўсе, хто прыходзіць, якраз пра гэта і кажуць, што тут, ну, як бы, не патрэбна так. Альбо гэта будзе па дамоўленасці, тут ты, сверху тут я, альбо оно не будзе працаваць. Так. Галоўнае, ну, типу, галоўнае дамаўляцца, да. У нас Главное, что у людей есть уши, по-рознаму. есть рот, и им нужно карыстацца гэтымі прыладамі по максимуму. Я вельмі рада. Як карыстаемся імі мы, записваючы гэты падкаст. Гэта быў падкаст «Хто зверху?». У нас были в гостях белорусские Том Холланд и Зинде. Артём і Алана. Дзякуй вялікі, што слухалі нас. Дзякуй вялікі вам, што прыйшлі, Артём, Алана. Дзякуй, што вялікі, паклікалі. што Мы паклікалі. атрымалі, як заўжды, задавальненне. Вось хочацца працягнуць, але гэта будзе ўжо не для падкаста. Па пляткарам з імёнамі пазней. Это платная подписка. Это не для всех просто. Да, платная подписка. Подписывайтесь на Patreon, на Buy Me Coffee. Да, дзякуй вялікі. Застаемся на сувязі. Дзякуй Гэта вялікі. быў падкаст «Хто зверху?».